Вясной 1784 года ў Варшаве здарылася незвычайная падзея. Па Вісле з поўдня проста да каралеўскага палаца падышло некалькі дзясяткаў лодак і віцін, гружаных самымі рознымі таварамі: бочкамі з мёдам, сушонай рыбай, воскам, збожжам і шмат чым яшчэ. З лодак павыходзілі невысокія людзі ў незвычайных для Варшавы белых льняных вопратках. Гэта былі палешукі з піншчыны. Простыя жыхары Палесся вельмі рэдка патраплялі ў сталіцу, а ў выглядзе такой прадстаўнічай дэлегацыі гэта агулам здарылася ўпершыню. Варшавякі і асабліва кароль Панятоўскі былі вельмі ўражаныя такім прадстаўленнем. О, цікавенька, і што там было за прадстаўленне, якія там песні выконваліся, бо я люблю паслухаць палескіх бабуль. Да не ведаю, што яны пелі. Але хутчэй за ўсё нейкія спевы былі, таму што агулам ўсё гэта дзейства, гэта была вялікая піар-акцыя Мацея Бутрымовіча, пінскага мечніка. Ён да таго 8 гадоў капаў 200-кіламетровы канал паміж Пінскам і Кобрынам. І гэта быў самы доўгі канал у Рэчы Паспалітай на той момант, вялізная дзея. І вось гэтыя пінчукі, гэта былі першыя людзі, якія праплылі па гэтым канале да Варшавы. Ого, 200 кіламетраў ажно. 200 кіламетраў. Але ж не сам пан Бутрымовіч гэта капаў. Гэта, пэўна, ягоныя мужыкі там са скуры вылузваліся. Віця, ты нешта лявееш проста на вачах. Ну, канешне, мужыкі. Але я думаю, у дадзенай сітуацыі яны разумелі, у чым сэнс. Таму што гэты канал злучыў беларускія і украінскія землі з горадам Гданьскам. І яны пасля Варшавы селі ў свае лодкі і паплылі далей, ажно сюды, да Гданьска. Слухай, гэта яны столькі плылі, спачатку капалі, потым плылі, каб толькі ў Гданьску патусавацца? Нешта я не разумею. Віця, вот тут і схаваецца самы вялікі сакрэт. Гданьск — гэта не проста горад. Гданьск — гэта вольны горад. І гэта горад са сваёй таямніцай. І сёння мы з табой паспрабуем гэтую таямніцу разгадаць. Так што давай, збірайся. Тут ужо мала засталося. Па Вісле хутка дойдзем да Гданьска. Давай. Паселішча на месцы Гданьска вядомае з 10 стагоддзя. Вядома, што святы Войцех, перш чым яго забілі прусы, паспеў хрысціць тут у Гданьску вялікую колькасць тутэйшых паморскіх славян. У 12-13 стагоддзях Гданьск быў сталіцай вольнага славянскага княства. Але ў 1272 годзе стараннямі Баляслава Пабожнага горад увайшоў усё ж у польскае княства. Наступныя 100 год за Гданьск ішла крывавая барацьба паміж польскімі князямі, крыжакамі, якія зусім побач пабудавалі сваю сталіцу Мальбарк, і княствам Бранденбургскім. Перамаглі па выніку крыжакі. У 1343 годзе яны здабылі Гданьск і падпарадкавалі яго сабе. А гэта золата? Глядзі, якая харува. Цімох, глядзі, барада, як у мяне. О, глядзі, які сорам. Трымаемся, мужики, трымаемся. Цімох, сфоткай нас. Ну, хорошенькі, ой, якая мордачка. Знайшоў, што здымаць, мужика звідаецца. Сфоткай мяне так, а цяпер вось так. А ось так, у скачку. Вау! Ачмурэць! Ну, не дзіва, што ўсе за гэты горад біліся. Тут багацце з усіх бакоў пырскае. Дык, слухай, ну на моры ж стаіць горад. Это Балтыка. Гданьск калісьці быў чальцом Ганзейскага саюза. Тут розныя здзелкі вялікія заключаліся, транзакцыі, тавары ракой цяклі. Ну, таму горад і багаты. Зразумела. Але на ўзбярэжжы ж шмат гарадоў. І Гдыня, і Свінаўсце, і Шчэцін. Ну, але ж там не такое багацце. Відаць, у Гданьска быў нейкі сакрэцік. Быў сакрэцік.
Пасля Грунвальдскай бітвы жыхары Гданьска захацелі вярнуцца пад уладу Польшчы, але па мірнай дамове горад заставаўся за крыжакамі. І тэўтоны моцна пакаралі тых гараджан, якія праявілі нелаяльнасць. У 1454 годзе жыхары Гданьска паднялі яшчэ адно паўстанне супраць крыжакоў, але цяпер у кааліцыі з іншымі гарадамі Памор'я. Гэта справакавала 13гадовую вайну, па выніку якой Гданьск і ўсё Памор'е перайшло ад крыжакоў Польшчы. Польскі кароль Казімір Ягелончык, каб адзначыць заслугі горада ў гэтай вайне, выдаў Гданьску унікальныя гарадскія правы. Гданьскія купцы маглі вольна перавозіць тавары з Польшчы і Літвы па Вісле, а таксама ўсталёўваць мыты на тавары, якія іншыя купцы прывозілі ў іх горад. І от видите, уяві сабе, колькі грошай пачаў зарабляць гэты горад пасля дазвола Казіміра Ягелончыка. То есть все тавары з Польшчы, Літвы, часткова з Беларусі сцякаліся па рэках вот сюды, у Гданьск. І Гданьск мог вызначаць любыя мыты, якія хацеў. І вось на гэтым канале тавары, сплаціўшы мыты, згружаліся на караблі, ўжо сыходзілі ў мора ў іншыя краіны. І Гданьск меў капейчыну з кожнага такога тавара. Ну то цяпер зразумела, чаму Гданьск быў такі багаты. Але ці мог, глядзі, багаты, але там вось нешта не дапрацавалі, драўляны свіран нейкі ў цэнтры паставілі. Што гэта такое? Які свіран? Это ж Жураў. Пашлі пакажу. Так а што гэта за гаргарына? Видите, это не Гаргарина, это Жураў. Ну, это як грузавы ліфт свайго часу. Паглядзі, карабель падыходзіў знізу, зверху праз блокі апускалі ўніз вяроўку, за яе чаплялі нейкі груз, яго можна было падняць на ўзровень там другога ці трэцяга паверха. Там іх, атрымліваецца, распакоўвалі і раскладвалі па спіхлежах. Тут вельмі шмат такіх будынкаў стаіць, вялікіх сховішчаў, дзе захоўвалі тавар. Дык гэта свірны такія? Ну, свіраны, вялікі лагістычны цэнтр. Трэба карыстацца, ведь, сучаснымі назвамі. Добра. Чмо, глядзі, які барабан. Но. Там што, мышы бегалі? Канешне. Вялікія бегавыя пацукі, двухметровыя. Што, праўда? Да, Віця, ну людзі сюды залазілі, хадзілі, такім чынам падымалі грузы з караблёў унутр. О, і тут эксплуатацыя рабочага класу. Эксплуатацыя. Хаджу я тут, гляджу навокал і бачу, што, ну, гэтыя гданьскія дзялкі добра наварылі тут на нашых хлопцах. Ну, бачыш, нейкія рэстараны, кафе. Калі, ведаеш, у людзей грошы ёсць, то яны хочуць іх паказаць. І відавочна, што горад заўсёды хацеў выглядаць па-багатым. Што цікава, за стагоддзі датчане пабудавалі ў сябе ў цэнтры самы вялікі цагляны касцёл у Еўропе, базыліку Дзевы Марыі. Хочаш пакажу? Ну, неяк не вельмі. А, во, карабель, мыты не заплаціў. Плаці мыты, мыты плаці. Віця. Мыты. Вось, Віця, паглядзі, базіліка Найсвяцейшай Марыі Панны. Гэты касцёл датчане будавалі некалькі стагоддзяў. І гэта проста цуд готыкі. Яго так і называюць гданьская карона. Ну, не такі ён ужо і вялікі. Да это ж макет, Віця, во, сапраўдны. Фух. Я аж стаміўся яго абыходзіць. Гэткая спаруда. Столькі грошай у яго ўбахалі. Ну, ім не шкода было? Слухай, ну, можна нават сказаць, што ў пэўны момант ім не было іх куды дзяваць. Там у 16 стагоддзі ў Еўропе здарыўся збожжавы бум. Ну, ў Еўропе проста збожжа пачало не хапаць, асабліва ў Англіі. І такой жытніцай Еўропы стала якраз тэрыторыя Рэчы Паспалітай.
Ну і відавочна, што нашыя магнаты адразу запрыгонілі ўсіх сваіх сялянаў, адправілі іх здабываць это збожжа на палі, ну а самі перапрадавалі гэта збожжа сюды ўжо ў Гданьск. О, і не сорамна ім было, ані каліва? Віце, нікому не было сорамна, ні шляхце, ні магнатам, ні жыхарам Гданьска, якія выстаілі відавочна здаравенныя мыты на гэтую збожжу і мелі з гэтага вялізны свой працэнт. Нашая шляхта крыху бурчала на гэту гісторыю, але ж яны таксама добра зараблялі. Карацей, у этой гісторыі ўвогуле все зараблялі, ну апроч сялянаў, напэўна. Але што сяляне? Сяляне — это сяляне. Віця, ты дзе? Віця, ты што там робіш? Гэта сцены, палітыя слязамі нашых сялянаў. Да, Віця, супакойся, пашлі я марожку куплю. Не, я не хачу марожанага, мне трэба засяродзіцца. Трэба падумаць, карацей іду ў касцёл. А чаму ў горадзе так шмат нямецкіх надпісаў? Ты ж казаў, яны крыжакоў прагналі. Ну, па-першае, палітыка палітыкай, культура культурай. Тут заўсёды былі моцныя нямецкія ўплывы. Асабліва ў 16 стагоддзі, калі тут сфармавалася пратэстанцкая супольнасць, а пратэстанты былі збольшага нямецкамоўныя. А па-другое, бачыш вось гэты дом? Гэта дом купца Вандерлінда. Што, зноўку нейкі немец? Не немец, датчанін, але это не важна. Важна, што ў 1620-х годах гэты дом у Вандерлінда здымалі радзівілы. Радзівілы біржанскай лініі былі пратэстантамі, ім было камфортна ў Гданьску. І вось у гэтым доме ў Януша нарадзіўся сын Багуслаў Радзівіл. А, гэта той, які Рэч Паспалітую разваліў. Ну, не разваліў, але так атрымалася, што меў крыху дачынення. Справа ў тым, што ў сярэдзіне 17 стагоддзя Багуслаў змог моцна паспрыяць таму, што Бранденбург, ну, скажем так, адціснуў у Рэчы Паспалітай прускае княства. І гэта заклала аснову будучай Прусіі. Той самай Прусіі, якая ў канцы 18 стагоддзя падзяліла Рэч Паспалітаю, па выніку чаго Гданьск больш чым на 100 гадоў да пачатку 20 стагоддзя патрапіў пад уладу Нямецчыны. Вось чаму тут столькі нямецкіх назваў і нейкіх адсылак. Цікава. Пасля Першай сусветнай вайны Германія была абвешчаная прайграўшай. У той жа час Польшча зноўку з'явілася на карце Еўропы як самастойная дзяржава. Гданьск жа з-за сваёй складанай гісторыі і змяшання тут польскіх і нямецкіх уплываў быў абвешчаны Лігай нацыі вольным горадам. У міжваенны перыяд у горадзе жыло 80% немцаў і каля 20% палякаў. Горад не мог праводзіць знешняй палітыкі, за яго адказваў польскі ўрад, але ўнутры ўся ўлада цалкам была ў гарадскога магістрата. З прыходам Гітлера да ўлады напружанне паміж немцамі і палякамі ў горадзе ўзмацнілася, і Гданьск пераўтварыўся ў парахавы склад, які аднойчы мусіў выбухнуць. А вось гэта, Віць, паглядзі, будынак польскай пошты, вельмі важны для палякаў. Дык чым ён важны? У міжваенны перыяд так атрымалася, што ў польскай форме на тэрыторыі Гданьска маглі хадзіць толькі паштальёны. Ну, это ж быў вольны горад. Ён чужых сюды не пускаў. І вось гэты будынак польскай пошты стаў як бы, ну, такой амбасадай Польшчы ў вольным горадзе Гданьску. І таму, калі пачалася вайна, то менавіта гэты будынак і менавіта польскія пачтальёны сталі такім апошнім аплотам абароны Польшчы ўнутры Гданьска. Бо яго атакавалі нямецкія паліцэйскія службы. Ну і амаль усе абаронцы загінулі. О, жах які, але чаму польскае войска не магло дапамагчы? Ну, польскае войска тады абараняла Вастерпляты. Вот это вось знакаміты форт на ўзбярэжжы Балтыкі каля Гданьска. Это быў пачатак якраз вайны, нападалі немцы, і там палякі таксама мужна трымаліся цэлых 7 дзён. Пра гэта крыху узгадваў у сваіх успамінах, дарэчы, беларускі пісьменнік Ян Кабрыль. Брыль? Ну. А ён тут што рабіў? Ну, ён быў маладым хлопцам, служыў у польскім войску, тады ў марской пяхоце ў Сопаце. Ён з бінокля назіраў за тым, што адбываецца ў Гданьску.
І што ён такога напісаў пра ён гэтыя так падзеі? больш з чалавечага ўзроўню гаварыў. Ён расказваў пра дезерцірства, пра тое, што шмат хлапцоў збягала відавочна, але беларускім і украінскім салдатам не было куды бегчы. Дом жа далёка, і таму яны ці гінулі, ці патраплялі ў палон. Ну вот быль якраз патрапіў у палон, адкуль змог збегчы толькі ў 42-м годзе і патрапіць назад дадому. Ну, але дзякуючы гэтаму мы маем беларускага пісьменніка і партызана. Ну, мне быль таксама падабаецца. Ведаеш такого пісьменніка Алексея Карпюка? Так, гэта сябар Васіля Быкова. Ну, ён, дарэчы, таксама тут пад Гданьскам сядзеў таксама ў лагеры нямецкім, вельмі страшным, Штутгав. І ён ці не адзіны чалавек, які з гэтага лагера змог збегчы ў 43-м годзе. А астатнія там дзесяткі тысяч чалавек загінулі. Цімох, жахліва да дрыжыкаў. Пайшлі лепей у стары горад, там дакладна ніякай вайны няма. Нешта я не ўпэўнены. Вайна не пашкадавала, на жаль, ні людзей, ні горад. У 1945 годзе Гданьск нарэшце вярнуўся ў склад Польшчы, але ён быў цалкам разбураны. Уся гэта прыгажосць, якую ты бачыш, яна стаяла ў руінах. І таму жыхарам Польшчы давялося аднаўляць гэты горад амаль што з нуля. Але аднавілі вельмі дакладна. Дарэчы, адным з рэстаўратараў, які аднаўляў каменную разьбу на будынках, мы яе сёння шмат бачылі, так? Ён быў родам з Беларусі. Гэта быў Альфонс Ласоўскі з-пад Наваградка. І вельмі добры рэстаўратар аказаўся. Ох, Цімох, ну разьба тут сапраўды шыкоўная. Асабліва тая. Ідзем за мной. Віця. Цімох, а давай вось гэтую разьбу возьмем з сабою як сувенір на памяць. А? Ну, калі ласка. Не, Віктор, мы не можам взяць з сабой гэтую разьбу на памяць. Пайшлі лепей на мора. Ну, на мора дык на мора. Цімох, дык а тыя сяляне з Піншчыны, пра якіх ты на пачатку гаварыў, яны ў выніку даплылі да Гданьска? А хто іх ведае, дакументаў не захавалася. Ну, але ж Вісла ў адзін бок ідзе. Я думаю, дайшлі і спакойна свой тавар прадалі, чарачку кульнулі на длугім таргу. Ну, а пасля, можа, і песню сваю палескую заспявалі. Туман яра. Віця, ну пачакай, ты нашы людзі глядзяць. Супакойся. Мне яшчэ дагаварыць вон ім трэба, да канца перадачу. Бачыце, як цікава атрымліваецца. Дзе Гданьска, дзе Беларусь, а столькі цікавых перасячэнняў. І шляхта наша, якая уважліва сачыла за тарыфамі, якія выстаўлялі гданьскія купцы на збожжа. Бо ад гэтага залежала эканоміка ВКЛ. І сяляне, якія даходзілі сюды на сваіх віцінах. Радзей, чым да Рыгі ці Кёнігсберга, але даходзілі. Ну і магнаты, якія прыязджалі сюды за рознымі цікавосткамі. Ведаем, напрыклад, што Мікалай Радзівіл-Сіротка тут прадаваў сваю знакамітую радзівілаўскую карту. Ну, а біржанскія радзівілы дык і жылі тут пэўны час. І беларусы 20-го стагоддзя, якія волей ці няволей патраплялі ў гэты рэгіён, жылі тут, ды і зрэшты і цяпер шмат хто жыве. Таму перасячэнняў вельмі шмат, і Гданьск не такі ўжо чужы горад для беларусаў. Туман ярам, туман даліною, туман ярам, туман даліною. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно, толькі видно дуба зеленого, толькі видно